Якія законы Лукашенко прымае, а якія ён хоча змяніць? Як гэта закране прыхільнікаў улады і простых людзей, а таксама якія прэтэнзіі ўзніклі ў міліцыі да беларускіх пенсіянераў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко падпісаў нечаканы закон, які тычыцца ўсіх былых сілавікоў, ад міліцыі і вайскоўцаў да следчых і ратавальнікаў, а таксама дыпламатаў. Але перамены закрануць толькі тых лукашэнкаўцаў, якіх звольнілі па дыскрэдытуючых абставінах. Паводле новага загаду Лукашенко хоча, каб такіх яго паплечнікаў адсочвалі цягам 5 гадоў. І такім чынам улады будуць пільнаваць, ці не занялі гэтыя ненадзейныя персанажы новыя кіраўнічыя пасады ў якой-небудзь дзяржаўнай ці нават прыватнай арганізацыі. А калі выявіцца, што такі чалавек усё ж начальнікам недзе стаў, то па новым законе інфармацыя пра гэта накіроўваецца ў мясцовыя выканкамы. Цытата: «для прыняцця мер рэагавання ў адпаведнасці з заканадаўствам». Праўда, у самім дакуменце не прапісваецца прамая забарона на працаўладкаванне, а ёсць толькі механізм адсочвання і паведамлення ўладам. Прычым, што яны будуць рабіць з такой інфармацыяй, незразумела. Але за прыкладамі далёка хадзіць не трэба. І цяпер выданне «Флагшток» расказала пра дзіўную кар'еру чыноўніка, які нядаўна быў асуджаны на вялікі тэрмін, але замест турмы нечакана знайшоўся не толькі на волі, але і ў крэсле начальніка. Яшчэ зусім нядаўна Александр Вінакураў быў дырэктарам Добружскага фарфоравага завода, раённым дэпутатам і дэлегатам усебеларускага народнага сходу. Але пасля ён трапіўся на карупцыі і апынуўся за кратамі. У 23-м годзе Губазік гучна затрымаў Вінакурава і яго роднага брата па справе аб атрыманні хабараў у асабліва буйным памеры. Іх узялі проста падчас перадачы грошай, што было зафіксавана аператыўнай відэаздымкай. У 2024 годзе братоў судзілі і далі ім вялікія тэрміны. Вінакураў тады атрымаў 9 гадоў пазбаўлення волі ў калоніі ўзмоцненага рэжыму, а таксама яго пазбавілі права займаць пасады, звязаныя з выкананнем арганізацыйна-распарадачных і адміністрацыйна-гаспадарчых абавязкаў тэрмінам на 5 гадоў. Але не прайшло і 2 гадоў, як Вінакураў апынуўся на волі і пры новай вельмі добрай пасадзе. Цяпер ён зноў начальнік, дырэктар сельгаспрадпрыемства Мікалаеўскі-Мёрскага раёна. Мы не ведаем, ці то чыноўніка памілавалі, ці то ён трапіў пад амністыю, ці то спрацавала апеляцыя і яму адмянілі прысуд. Але ж цяпер работнікі скардзяцца, што новы начальнік прынёс у гаспадарку зэкаўскія парадкі. На аграпрадпрыемстве наракаюць на прыніжэнне і ціск з боку кіраўніка. Таксама ўлады мяняюць і яшчэ адзін закон, які тычыцца ўжо абсалютна ўсіх беларусаў. Падобна, што лукашэнкаўцы пачынаюць маштабную зачыстку пахавальнай сферы. Зусім нядаўна старшыня Савета Рэспублікі Наталья Качанова заявіла пра праблему ценявога бізнесу на рынку рытуальных паслуг. На гэта хутка адрэагаваў камітэт дзяржаўнага кантролю. Яго кіраўнік Васіль Герасімаў пацвердзіў, што праблема ўжо знаходзіцца ў полі ўвагі яго падначаленых. Ну а цяпер за пахавальную сферу ўзялася і пракуратура. Прэтэнзіі ў дзяржавы вельмі простыя. Маўляў, прыватнікі навязваюць свае паслугі разгубленаму ад гора чалавеку, а самі пасля выстаўляюць неапраўдана завышаныя цэны, хаваюць выручку і плацяць заробкі ў канвертах. Перамены плануюцца вялікія, і як і ў іншых сферах, для пахавальнікаў падобна створаць спецыяльны рэестр. Прасцей кажучы, цяпер дзяржава будзе вырашаць, каму дазволена працаваць у рытуальных паслугах, а каму не. Прычым пракуратура ўжо прагаварылася, што іпэшнікам уваход у гэтую сферу будзе забаронены. Ну а міліцыя, у сваю чаргу, узялася за тых, хто злівае пахавальным агентам інфармацыю пра нябожчыкаў. Так што падобна хутка пройдуць масавыя затрыманні і будуць заведзеныя крымінальныя справы, калі іх яшчэ не пачалі адкрываць. Рыхтаваць да гэтага грамадскасць дапамагаюць прапагандысты. Цяпер на тэлеканале АНТ выйшаў вялікі сюжэт, у якім расказваецца пра нячыстых на руку пахавальных агентаў. Па тэлебачанні пераконваюць, што дзяржаўнай выплаты ў 3000 рублёў сёння дастаткова не толькі на ўсё пахаванне цалкам, ад труны да вянкоў, але і на памінальны стол таксама. У выніку сюжэт скончваецца анонсам новага указа, які нарэшце навядзе парадак у такой складанай і поўнай праблем сферы.
На гэтых выхадных Лукашенко адпачываў па поўнай. Ён адзначаў купалле на сваёй малой радзіме, але свята нечакана атрымалася невясёлым. Гаворка пра фестываль Александрыя збірае сяброў, дзе Лукашенко традыцыйна выступіў з прамовай. Вось толькі гэтая прамова некаторымі момантамі ўсіх здзівіла, бо аказалася, што цяпер Лукашенко задумываецца пра свой сыход часцей, чым яму б хацелася. Есть такая грустная нотка. Мы никогда над этим не задумывались. Прошел еще 1 год. Ну хорошо, прошел. Грустная нотка в том, что еще 1 год прошел. Таксама, чым бліжэй да труны, тым больш Лукашенко пачынае задумывацца пра Бога. Но, говорят, Бога нет. Кто сказал, что Бога нет? Договорились, он нам подарил прекрасную погоду. Але ж Лукашенко глядзеў канцэрт не адзін. Трохі суцешыць і развеяць сумныя думкі павінна была ўдзельніца конкурсу «Міс Беларусь» 23гадовая Анастасія Казырыцкая, якая сядзела побач з Лукашэнкам. Таксама ў яго свіце цяпер былі малодшы сын Мікалай, прэс-сакратарка Наталля Эйсмонт, кіраўнік адміністрацыі Дмітрый Круты, намесніца прэм'ер-міністра Наталля Пяткевіч ды кіраўнік Магілёўскай вобласці Анатолій Саченка. Ну і таксама была асабістая доктарка Святлана Канашенка, як звычайна са шпіцам-умкам на каленях. Ну а пасля святаў Лукашенко ў суправаджэнні чыноўнікаў паехаў на аграсервіс Шклоўскага раёна, які ён хоча зрабіць узорным для ўсёй Беларусі. Выглядала гэта чакана, але месцамі нават трохі камічна, бо ўсё было вылізана ажно да абсурднага ўзроўню. Напрыклад, трактар рамантаваўся ў чысцюткім беласнежным памяшканні рабочымі ў новенькіх робах без аніводнай плянкі. Але Лукашенку гэта ўсё вельмі спадабалася. Ты сделал от имени государства большой им подарок. Вот, и этот подарок должен быть растиражирован по всей стране. Да. Вот, Игорь, как раньше работали, понимаешь? Была сельхозтехника базовая, приехал топливо, запчасть, взял любую практически в колхоз, когда ему ехать там на МТЗ. Вот мы восстановили в рыночных условиях на более высоком уровне. Ну а напрыканцы Лукашенко паабяцаў, што хутка ў Беларусь прыедзе шмат узбекскіх работнікаў, бо сваіх ужо не хапае, ды і працаваць яны не вельмі хочуць. Ах, там, а у нас же, знаешь, умных таких, которые ни хрена делать не хотят, работать не хотят, знаешь, как это бывает. Они начнут тут где-то бухтеть и что-то. Пожалуйста, работайте. Зачем ему иностранцы? Пускай работают шкловчане. Но вы приводили пример в прошлом году, что когда вот вы работали в Шкловском районе, было 30 тысяч жителей сельской местности, а сегодня 8. 8 тысяч. Беларускія сілавікі звярнулі ўвагу на пенсіянераў і ўбачанае ім вельмі не спадабалася. Міністэрства ўнутраных спраў адзначае, што ў Беларусі расце колькасць аварый з удзелам пажылых кіроўцаў. Сёлета за першыя паўгода па віне кіроўцаў старэйшых за 70 гадоў адбылося 62 ДТЗ, у якіх загінулі 6 чалавек, а яшчэ 65 атрымалі траўмы. У сувязі з гэтым міліцыя звярнулася да Міністэрства аховы здароўя і папрасіла больш пільна праводзіць медагляды пажылых кіроўцаў. Ці варта чакаць абмежаванняў па ўзросце, пакуль пытанне адкрытае, але выглядае, што ў бліжэйшы час іх уводзіць не збіраюцца. Стала вядома, што ў Беларусі проста цяпер мяняюць яшчэ адзін важны закон. Цяпер гаворка ідзе пра абарону персанальных даных насельніцтва. Дэкларуецца, што будучыя змены прывядуць не столькі да ўзмацнення кантролю, колькі да зніжэння адміністрацыйнай нагрузкі на арганізацыі. Але ж паводле зменаў у законе пашыраецца пералік выпадкаў апрацоўкі даных без згоды. Напрыклад, гэта разгляд рэзюмэ пры прыёме на працу, даныя з лістоў, накіраваных на электронную пошту арганізацый, фота грамадзян на сайтах арганізацый, трансгранічная перадача даных і іншае. Асобны раздзел тычыцца відэа і аўдыязапісаў. Па ім забараняецца сачыць за канкрэтнымі супрацоўнікамі ці кантраляваць працоўную дысцыпліну праз відэакамеры, а таксама забароніць відэазапісы ў прыбіральнях, раздзявалках і падобных месцах. Захоўванне запісаў цяпер будзе абмежаванае 30 днямі, калі іншае не прадугледжана заканадаўствам.
Тым часам для іншых падазроных, на думку ўлады беларусаў, таксама пачалі дзейнічаць новыя правілы. Людзей, якія трапілі на ўлік за ўдзел у акцыях пратэсту ці іншую палітычную актыўнасць, а таксама ўсіх, хто доўгі час быў за мяжою, па-ранейшаму педантычна правяраюць павяртанне ў Беларусь. Але цяпер за экстрэмісцкія падпіскі звычайна не адпраўляюць на суткі, прынамсі, калі чалавек на такім трапіўся ўпершыню. Падыход змяніўся каля 2 месяцаў таму. Нам вядома пра некалькі выпадкаў, калі ў мабільніках людзей знаходзілі выпадкова пакінутыя падпіскі на рэсурсы і старонкі, прызнаныя экстрэмісцкімі. Пасля такіх пасажыраў адвозілі ў міліцыю, але там выпісывалі толькі папярэджанне. Прычым на мяжы спецслужбісты шчыра казалі, што раней за такое людзей бы дакладна адправілі на суткі, а цяпер, маўляў, новае распараджэнне. Пры гэтым невядома, ці абмяжоўваюцца папярэджаннем, калі ў чалавека знайшлі забароненыя падпіскі паўторна, але сама праверка тэлефона, як і раней, праходзіць дэталёва. Сілавік ці спецслужбіст вывучае галерэю фота, падпіскі і чаты ў тэлеграме, а таксама падпіскі ў інстаграме. Раптоўна сканаў малады беларускі акцёр Іван Кушнярук. З 2015 года ён працаваў у купалаўскім тэатры, але ў жніўні 20-га Кушнярук звольніўся разам з большасцю трупы. Яго не стала ў канцы чэрвеня, але прычыны смерці не называюцца. Артысту было ўсяго толькі 34 гады. У свой час арган пружанскага касцёла пусцілі на дровы для дома культуры. Але цяпер для храма прывезлі іншы унікальны інструмент. У касцёле ў Небазяцце Найсвяцейшай Дзевы Марыі 18 ліпеня адбудзецца ўрачыстае асвячэнне і інаўгурацыя гістарычнага духавога аргана пачатку 20-го стагоддзя. Інструмент, якому больш за 100 гадоў, прывезлі наўпрост з Нідерландаў, каб пасля доўгіх дзесяцігоддзяў маўчання вярнуць храму яго голас. Цяпер у Беларусі будзе ўсяго 2 гістарычныя галандскія арганы. Першы ў магілёўскім конкафедральным касцёле і другі ў Пружанах. Прычым для пружанаў усталяванне гэтага інструмента азначае вяртанне гістарычнай справядлівасці. Лёс папярэдняга аргана, які стаяў на тых жа хорах, быў трагічным, бо касцёл, збудаваны ў 1883 годзе па праекце славутага архітэктара Генрыха Марконі, моцна пацярпеў ад савецкага атэізму. Калі ў 1951 годзе ўлады канчаткова апячаталі храм і пачалі яго перабудоўваць пад дом культуры, царкоўнай маёмасцю распарадзіліся максімальна цынічна. Драўляныя дэталі унікальнага аргана пусцілі на дровы для абагрэву будынка. Металічныя трубы здалі на металалом, а літургічнае адзенне парэзалі на тэатральныя касцюмы. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.